Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Ужо зразумела, што нават такога прывіднага шансу кантролю за сумленным падлікам галасоў, як незалежнае назіранне на выбарах ад гэтага года не будзе. Цэнтр выбаркам зрабіў усё неабходнае для таго, абмежаваўшы колькасць назіральнікаў на выбарчых участках. Але і кандыдат у прэзідэнты Святлана Ціханаўская, і яе аб'яднаны штаб, і іншыя ўдзельнікі выбарчай кампаніі ўсё адно заклікаюць прыходзіць 9 жніўня на участкі і галасаваць. Навошта прыхільнікам альтэрнатыўных кандыдатаў ісці галасаваць, калі магчымасці абараніць свае галасы у іх фактычна не будзе. Пра гэта і шмат што іншае мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта найперш палітолог, рэжысёр, сцэнарыст, блогер Андрэй Курэйчык. Чакаем, крыху спазняецца, аналітыка Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў, давераную асобу кандыдата ў прэзідэнты Сергея Чэрашня Вадзіма Мажэйка. Добрый дзень, Андрэй. Добрый день. Андрей, ну вот я ведаю, что вы прыхільнік, каб прыходзіць і галасаваць. Тым не менш, вот патлумачце мне, які сэнс мне ісці туды? Смотрите, да, я здесь имею два объяснения. Одно как человек, другое как юрист. Как человек я скажу, что это наша ответственность менять власть в стране. Это никто не сделает за нас. Есть механизм, который сейчас предложен нашей Конституцией, называется президентские выборы. Причем Конституции 1994 года и с изменениями. И вообще это во всем мире единственный механизм, который есть, если мы говорим о президентской власти. Выборы. Значит, раз этот механизм, раз в 5 лет появляется на горизонте, мне кажется, это абсолютно грех им не воспользоваться и не проявить свою гражданскую позицию. Поэтому первое, как человек, как гражданин этой страны, нужно пойти и проявить свою гражданскую позицию, выбрав того кандидата, за которого вы хотите проголосовать. Второе объяснение юридическое, потому что у меня юридическое образование, так получилось, и время от времени я про него вспоминаю. И главная мысль заключается в том, что если мы сразу предполагаем, что выборы в этом году, как и предыдущие выборы, носят характер определенного правонарушения, то есть нарушения прав людей, это нужно зафиксировать. Это нужно зафиксировать. И так получается, что если вы остаетесь дома, по отношению к вам никаких ваших прав не нарушено, вы просто остались дома. Если вы пришли, взяли бюллетень и ушли с ним, никакие ваши права тоже не нарушены. Это ваше собственное желание, ваше собственное решение. Нарушение права возникает только когда вы пришли, проголосовали, а с вашим голосом сделали что-то не так. Отдали другому, не засчитали, сфальсифицировали и так далее. Ну, это как пример, знаете, про ограбление. Вот чтобы было событие преступления, ограбление, надо, чтобы встретились грабитель и потерпевший. Если потерпевший не пришел, пришел только грабитель, ограбления нет. Знаете, и он ни в чем не виноват. Так и тут. Ну да, к сожалению, к огромному, мы все готовимся к тому, что нас ограбят. Но для того, чтобы это преступление было зафиксировано, для того, чтобы потом иметь возможность этому преступлению противостоять, а у нас даже по законодательству, если в отношении вас совершаются преступные действия, вы имеете право противостоять. Вы не обязаны это терпеть. Не обязаны терпеть ни ограбление, ни покушение, ни кражу, ничего. Вы обязаны противодействовать. Но для этого, к сожалению, преступнику и жертве надо встретиться. И, видимо, нам придется встретиться 9 числа на избирательных участках. Ну вось Андрэй Курэйчык все ж таки настойвае, што мы павінны сустрэцца, ну, образна там са злачынцам твар у твар. Вадзім, ваше меркаванне, ну я не ведаю, як тут все ж таки, як аналітыка ці як даверанай асобы аднаго з кандыдатаў. Я вот таксама у Сергея Чэрашня пытаўся, як ён думае бараніць тыя галасы, якія будуць аддадзеныя 9 жніўня з-за яго. Ну, па шчырасці, я такога добрага адказу ад яго так і не атрымаў. Ваше меркаванне, вот навошта, вот пераканайце мяне, навошта мне 9 числа ісці
і галасаваць, калі я ведаю, што назіральнікаў, якім я давяраю, на маім участку не будзе, што потым як будуць лічыць галасы, ніхто не пракантралюе. Вот ваши аргументы, ці вы зараз скажаце, што не хадзі? Ну, першае прывітанне Зміцер, прывітанне Андрэй. Глядзіце, мне здаецца, апошні шмат год мы бачылі ў вялікай ступені дэпалітызацыю беларускага грамадства. В прынцыпе, гэта досыць такая натуральная рэч для аўтарытарнай улады, бо ўлада ў гэтым і зацікаўленая, каб людзі сядзелі ціха сабе, максімум, калі размаўлялі то на кухнях і не далей. І такая актыўная палітызаваная публіка, гэта яе ўсё ж такі заўсёды была меншасць. Мы заўсёды маглі сабе казаць, што гэта лепшая меншасць, гэта самая там хай сабе адукаваная меншасць, інтэлігентная меншасць, нацыянальна прасунутая меншасць. Але ў прынцыпе, ні ў кого не было ілюзій, што там нас там больш за 50%. І што мы пабачылі гэтым летам, тут я буду балансаваць і як аналітыка, як давераная асоба, тут няма супярэчнасці, бо што мы пабачылі гэтым летам? Мы пабачылі велічэзную палітычную мабілізацыю грамадства. Яна была выкліканая рознымі чыннікамі. Гэта была, з аднаго боку, і, безумоўна, сувязь з каранавірусам, і з эканомікай, і з такімі дзеяннямі ўлады, звязанымі з гэтым, і, канешне, з палітычнай кампаніяй. І ўсё гэта смабілізавалася зараз у грамадска-палітычную плынь. І далей дзейнічаюць, ну, ўсё ж такі, я думаю, Андрэй это ведае лепш за мяне, законы драматургіі. Па закону драматургіі, калі ёсць дзеянне, яго мусіць быць кульмінацыя і развязка. І калі ты пасярэдняе дзеянне кажаш людзям, не, ведаеце, мы да кульмінацыі мы падыходзіць не будзем, мы нават не прыйдзем на ўчасткі, мы проста разыдземся. Ну, гэта вельмі дрэнна выглядае, гэта дэмабілізуе людзей. І насамрэч дэмабілізацыя грамадства гэта тое, чым у першую чаргу зацікаўленая ўлада. Я тут не раблю канспіралогіі, там не кажу, што ўсе, хто там забайкотаны, усе там агенты ўладаў. Не, але тут пытанне чыстае тым, хто зацікаўлены. Таму мне здаецца, зараз гэтую хвалю мабілізацыі яе натуральна трэба выкарыстоўваць, натуральна, канешне, трэба ісці на ўчасткі. І больш за тое, у мяне ёсць пэўная ўпэўненасць, што людзі прыйдуць на ўчасткі, тое самае, як яны прыходзілі ў чэргі салідарнасці, в прынцыпе, безадносна таго, будзе да гэтага нехта заклікаць, ці наадварот. Гэта людская хваля мабілізацыі. І ў гэтым сэнсе палітыкі і Сергей Чэрашын, і Святлана Ціхановская, яны таксама мусяць ўсё ж такі улічваць гэта, бо мне здаецца, таксама мы шмат год бачылі палітыкаў, якія хочуць там увесці грамадства, так яны бачаць правільна. А зрэшты трэба прыслухоўвацца да людзей. І мы натуральна бачым, сёння людзі хочуць палітычнага дзеяння, яны хочуць палітычнай мабілізацыі. І таму спрабаваць іх дэмабілізаваць, ну гэта проста не натуральна, гэта дзіўна. А што тычыцца абароны галасоў, я яшчэ на гэта не адказаў, то сапраўды, канешне, мне здаецца, ні ў кога, ні ў Беларусі, ды ні ў свеце няма нейкага ідэальнага сцэнару. Зараз А, Б, С, і ўсё, галасы абаронены, мы перамаглі 9 жніўня. Ідэальнага сцэнару, канешне, няма. Яго не бывае. Гэта, як кажуць, $1 million question. Як іх абараніць? Але тое, што мне здаецца як аналітыку, і тое, што з'яўляецца ў тым ліку стратэгіяй нашай каманды Сергея Чэрашына, гэта тое, што палітыка не скончыцца ні 9, ні 10 жніўня. Жыццё ідзе надалей, і абарона, у тым ліку абарона галасоў, гэта будзе доўгатэрміновы працэс, з ім трэба будзе працаваць. Одну мысль, что было, что оборонять, понимаете, должны быть голоса. Вот если голоса есть, тогда есть что оборонять. Если вы дома остались, голосов нет, оборонять нечего. Ну ладно, бо абараняць тых, хто проста сядзіць моўчкі дома, дык ну яны досыць абароненыя. Да, ім нічога не адбылося. Добра, тады вот все ж таки по драматургіі, вот гэта не кульмінацыя, атрымліваецца, што мы прыйшлі, прагаласавалі. Кульмінацыя павінна быць далей. І вот пра гэта далей мне і цікава. Вот вы кажаце, галоўнае, каб было што абараняць. Добра, прыйшлі. 3,5 мільёна, 97%, там, ці яшчэ там можна любыя прыгожыя такія лічбы там, ці метафоры кідаць, тым не менш, прыйшлі людзі, прагаласавалі, нават скарысталіся вось гэтай платформай «Голас». Да. Сфоткали там сябе свой бюллетень, там выклали на эту платформу, вы маете доказы, что пришло там 3,5 миллиона, там, образно кажучи, проголосовало за альтернативных кандидатов. И что далее? Смотрите, я иллюзий никаких не имею, потому что есть история, которая говорит о том, что за последние 100 лет диктатуры не менялись на выборах.
вот просто не было ни одного зафиксированного случая, чтобы во время именно выборов победила оппозиция по законам, которые установлены диктатурой. Ну, не было такого. Ну, скажем так, не было случаев, чтобы это было единственным действием. Вот так. Да, но она не побеждает. Именно, чтобы признали победу. Вот вышла там, не знаю, такая же Ермошина только где-нибудь и сказала, да, мы признаем победу вот этих альтернативщиков. Не было. Значит, 70% диктатур за последние 100 лет пали в результате переворотов. 70%. Точнее, 69 там и 7. Еще 10% пали в результате восстаний и революций. Вот восстание и революция прямо с кровью, со всеми делами, еще 10%. И еще почти 10%, 9 с копейками, пали в результате протестов. То есть это некие действия людей, которые в итоге заставляли власти или идти на новые уже честные выборы, или уходить. Да? Ну, там, пример, оранжевая революция первая, да, украинская, например. Вот. Ну, и там остаток – это интервенции и убийства диктаторов и так далее, разные другие варианты. Значит, друзья мои, поэтому иллюзий нет. Иллюзий нет. Мы видим, что даже несмотря на отсутствие электоральной поддержки, Лукашенко пытается сделать таким образом, что в принципе никто не понял, какие будут результаты. Для этого не пустили ни в комиссии никого, для этого, во-первых, не пустили кандидатов, за которых могли проголосовать реально люди. Сначала их не пустили, потом в комиссии никого не пустили, потом сейчас на участке не хотят пускать наблюдателей. Да? И это будет... СМИ не хотят аккредитовывать, и, видимо, лишат кого-то аккредитации, не будет никакого инфоцентра, не хотят публиковать результаты участковых комиссий, и так далее. То есть, ну, по всем направлениям. То есть задача такая. Мы не скажем вам реальный результат. Но этот реальный результат должны знать сами люди. Не надо им, чтобы Ермошина это сказал. Ермошиной все равно никто не доверяет. Ну, кто доверяет? Покажите мне хоть одного человека, кроме нее и, может быть, узкого круга ее близких людей, ей доверяет. Никто. Значит, кто-то, кому доверяют миллионы, должен сообщить реальный результат. Будут ли это там вот какой-то платформа или будет ли это какая-то организация, я не знаю. Но информация должна быть от доверенного источника. Это точно не ЦИК Беларуси. Вот, ну кто будет, посмотрим. Вадим, я просто удакладню. Вось, да прыкладу, Анастасія Мехет піша: я баюся, што інтэрнэт адключаць у гэты дзень ці яшчэ неякім чынам заглушаць гэтую платформу «Голас». Ну, сапраўды, справа ў тым, што ў гэты дзень, 9 жніўня, лепш, скажем так, можа і не выкладаць свой фотаздымак. Можна выкласці там у 00:01. То есть на наступныя суткі, грубо кажучы, ад дня галасавання, таму што ў дзень галасавання ці нават пасля 20:00, калі закрыюцца выбарчыя участкі, таму што ў дзень галасавання, падчас галасавання гэта будзе лічыцца агітацыяй, і да вас могуць альбо да кандыдата нейкія меры там адміністрацыйныя прыцягнуць ці што. Ну, неважно. Ну, руки же не отрубят. Да. Вот руки можно как-то... Пасля 20:00 людзі масава пачалі выкладаць гэтыя здымкі. Вы маеце, як кажа Андрей, вось доказ. Платформе «Голас», да прыкладу, давяраюць беларусы. Яны паглядзелі платформу «Голас», там ужо падлічылі, колькі ўсяго прагаласавала за альтэрнатыўных кандыдатаў. Што далей? Ну, глядзіць, канешне, у першую чаргу, калі вось казаць як аналітык, я тут, канешне, мушу дадаць крыху скепсісу, бо мы, ну, калі так вось... Ну, нарэшце. Калі глядзець на дадзеныя любой там платформе, ці, напрыклад, «Голас», я глядзеў, чытаў іхныя дакладныя дэталі, як яны мусяць збіраць гэтыя дадзеныя, там, канешне, будуць пытанні, бо, ну, па-першае за ўсёды, любое там, калі глядзець як там сацыялагічнае некае пытанне, калі мы апытваем толькі тых людзей, якія хацелі апытвацца, і гэта, як бы, пытанне крыху звязаны з адным з кандыдатаў, то, ну, як бы, відавочна, што на платформе «Голас» прыхільнікаў Бабарыкі заўсёды болей, чым прыхільнікаў іншых. В принципе, безадносна таго, колькі ў грамадстве. Па-другое, наколькі я там разумею, яны будуць рабіць верыфікацыю толькі па тэлефоне, там няма верыфікацыі па пашпарце. Бо ўсё роўна, калі вельмі так строга падыходзіць, конечно, у нас не будзе ідэальных дадзеных па ўсёй краіне. Дарэчы, вось Андрэй звярнуў увагу на тое, што не будзе публікацыі дадзеных участковых камісіяў. В прынцыпе, іх ніколі не публікавалі вялікія, але насамрэч не такая вялікая праблема іх сабраць. Бо участковых камісій у нас, дай бог памяці, там 5600 з чымсьці,
Праблема была заўсёды, што у нас не было некай сеткі па краіне, каб 5600 чалавек прыйшлі і сфотаграфавалі, бо па законе пасля працы камісіі на дзвярах мусіць быць вывешаны пратакол. Што праўда, бываюць і парушэнні. Я сам памятаю, як на пазамінулых парламенцкіх выбараў, калі я быў назіральнікам, калі старшыня не вывесіў пратакол на дзверы, гэта было парушэнне. А при мне меняли протокол, я был тоже назиральником. Парушэнні бываюць, ну, альбо ёсць магчымасць альбо зафіксаваць пратакол, альбо прынамсі парушэнне зафіксаваць. Але мне здаецца, гэта ў любым выпадку у нас не будзе сабраны ідэальна некага датасета дадзеных, каб кіп, ну, дакладна ідэальны казаў вынік выбараў, канешне. Але гэта не перашкаджае таго, што будзе перакананне ў грамадства, што ўлада набрала дакладна менш за 50%. І дэтальна колькі менш, яна можа цікавіць даследчыкаў, але яна не будзе цікавіць масава людзей. Што тычыцца інтэрнэта, так, я цалкам згодны, ўжо колькі разоў гэта абмяркоўвалі, мы бачым зараз, як падчас і акцый, падчас там іншага, як тэстуюцца, там, як ноччу робяцца перабой з сайтамі, з тэлеграмамі. Сапраўды, тое, што вечарам 9 жніўня будзе нармальна працаваць інтэрнэт, ну, я б на гэта амаль нічога не паставіў, але, ну, ён жа будзе працаваць 10, ці 11, ці 12. Ўсё ж такі, пакуль мы хочам, каб ПВТ існаваў у Беларусі не можа быць адключаны цалкам інтэрнэт. Ну, і таксама, каб там карткамі разлічваліся банкаўскімі і гэтак далей. То бок інтэрнэт ўсё роўна ж запрацуе як-небудзь. Хай гэта дадзеныя будуць сабраны там не 9 жніўня, хай 19 жніўня. Гэта нічога не памяняе. Бо жыццё, вось мне даецца эту думку вельмі важна зразумець нашаму грамадству. Жыццё не скончыцца 9 жніўня. Калі 9, 10, 11 не будзе некай ідэальнай перамогі, не трэба разыходзіцца і ўсё класціся там у труну ці эміграцыю. Гэта нармальна, што Андрэй правильна казаў пра гісторыю. Это не робіцца лёгка ў адзін дзень. Але гэта не значыць, што нічога немагчыма. То гэта пытанне таго, наколькі і ў грамадства, і ў палітыкаў, і ў штабоў, наколькі их ухопить то, что зовется резилиенс, трыматься надалей. Вот я приведу пример, который чаще всего приводят. Пиночет, Аугусто Пиночет. Он проиграл референдум электорально в 1988 году, а ушел в 1990 году летом. 2,5 года понадобилось, чтобы вот этот электоральный результат превратился в его реальный уход. Ну, так бывает. Вот он... Так, ладно. І менавіта таму, мне здаецца, вельмі важна, каб і палітыкі, і грамадства гэта разумелі, былі гатовы да доўгатэрміновых дзеянняў. І менавіта ад адна, дарэчы, з прычынаў, чаму даверены асобай Сергея, таму што я бачу, што гэтая каманда гатовая да стратэгічных і доўгатэрміновых дзеянняў. На жаль, як далёка не ўсе там палітыкі і грамадскай групы ў Беларусі. На жаль, я баюся, на доўгатэрміновай дыстанцыі далёка не ўсе вось гэтыя там умоўныя колькасць патрэбуецца часу вытрымаюць дзеянні. Дарэчы, вось на тэму нашае вот таксама пытанне каментар. Роман Жын з Ютуба пытаецца: як вы лічыце, пасля 9 жніўня што можа і далей падтрымліваць хвалю незадаволенасці? Па сутнасці, усе выбарчыя дзеянні будуць завершаныя, што можа рухаць людзей, працягваць пратэсты і пасля 9 жніўня? Ну, пакуль мы про пратэсты ввогуле не гаварылі. Смотрите, да, но будет понимание каждого белоруса, что его личное право нарушено. Личное право нарушено. Это никуда не уйдет. Это, знаете, если, вот вас еще раз приведу, там ограбили, то, что грабители не споймали прямо сразу, никак не уменьшает ваше возмущение. Если его через год споймают или через 2, это вам не важно, да? Вы все равно чувствуете себя ограбленным все это время. Поэтому любовь уже будет не вернуть. Какая любовь, да, хотя бы даже принятие этой власти уже будет не вернуть. Мы видим, что современные протесты — это уже не те, вот когда не было интернета, да, когда там просто выходила какая-нибудь толпа с палками и бегала за чиновниками, да, это все 20 век, условно, да, африканские страны. Современная протестная история — это прежде всего протесты внутренних убеждений, когда медленно, но верно разрушается вся система подчинения, сакрализация власти, принятие тех или иных решений. Да, там, это по сути, итальянская забастовка. Вот современный протест 21 века – это итальянская забастовка. Я делаю на своем месте все, что могу, чтобы нагадить этой власти, которая меня обокрала. Поэтому, да, это долгий процесс, но я глубоко уверен, что вот государство не может нормально функционировать, если больше половины общества
не терпят эту систему управления. Оно просто будет как бы подгнивать. Это было СССР, я должен сказать. Да, мы все это проходили в конце 80-х. Это просто не функционирует больше. Вот и все. Да, і галоўнае, калі не толькі палова там не терпіць і не прымае, а калі і гэтая палова, і іншая палова ведаюць, што так яно і ёсць. Бо бывае там, калі там можа гіпатэтычна эфектыўна працаваць прапаганда, людзі будуць верыць, што ну я адзін, колькі ж мяне тут. Але вось менавіта тое, што робіцца злом летом 2020 года, калі большасць беларускага грамадства разумее, што яе большасць. Яна розная, яе розныя погляды, але яны дакладна не супадаюць з поглядамі ўлады. І таму вось гэта сапраўды можа быць до того нейкіх доўгатэрміновых дзеянняў, бо я б не казаў пратэстаў. І наша каманда да іх не заклікае, і я б шчыра кажучы не чакаў, што там людзі будуць там штодня кудысьці выходзіць. Не, Мацкевіч хорошо. Вось Мацкевіч хай заклікае. Гэта справа. Але вось пытанне шаноўнага Рамана я б сфармуляваў так. Раман, вы пытаецеся, ці можа нешта там працягнуць, а ці можа яе нешта збіць? У нас што? Мы чакаем восенню, у нас можа вырастуць заробкі. Ці у нас можа умацуецца курс даляра. Ці можа людзі там рэзка ўзрасце давер да ўлады. Ці можа нешта яшчэ вельмі пазітыўнае ў нас зробіцца такой восенню. То бок я не бачу нічога, чым ўлада магла б змяніць гэтую хвалю. А грамадскі тренд, ён жа патрабуе не толькі некага паліва для працягу. Ён працягваецца, ён патрабуе нешта, каб яго змяніць. І вось чым яго змяніць, я асабліва не бачу інструментаў. З іншага боку, вось пра гэтую доўгатэрміновасць заўважае Анастасія, што можа быць доўгатэрміновым, калі ўсіх актыўных заціснуць до конца 2020 года. А потым яшчэ залезуць спецслужбы ў базу «Голаса», верыфікуюць усіх незадаволеных па гэтых фотоздымках, телефонных номерах и будут ведать, кого затискать. Так это ж не проблема. Они и так знают, что 3 миллиона человек, как минимум, вот уже, во-первых, 1 миллион собран подписей за, там же с паспортами, со всеми, за кандидатов, пожалуйста, можете 1 миллион посадить. Вот сейчас будет там какое-то количество, несколько десятков там, тысяч наблюдателей, пожалуйста, давайте. Я вообще говорю, если эта страна хочет, чтобы мы все прошли через автозаки, никакая проблема. Давайте вот просто такую задачу поставим, придем к этим автозакам. Можем прямо в РУВД все прийти. Вот прийти туда, сказать, давайте, что вы хотите от нас? Если в этом задача. Но разве это как-то решит вопрос, то, что говорил Вадим, легитимности? Не решит. Разве это решит вопрос задовольнения какого-то? Да? Не решит, наоборот. То есть чем больше... Я сейчас даже применю лексику одного известного политика. Значит, нас будут стегать батагами. Чем больше нас будут, значит, опускать в эти лапти, тем больше мы будем недовольны, потому что, то есть, в этом смысле власть действует только против себя. Да, і, на жаль, вось тое, што, прынамсі, я бачу падчас гэтай кампаніі, што фактычна, ну, здаецца, ўжо ўсе звярнулі ўвагу, што адзіны палітык у Беларусі, які заўсёды кажа там пра ўзброены пераварот, пра рэвалюцыю, пра Майдан, пра кроў, пра расстрэлы, то гэта Александр Лукашенко. Ніякія апазіцыйныя палітыкі да такога ні разу не заклікаюць. Там штаб Бабарык увогуле самыя законапаслухмяныя юрысты, там мы будем там падаваць скаргу на рашэнне Верховнага суда. Хотя, здаецца, Верховный суд... На тебе коттедж, на тебе охрану. Да, что тебе еще надо? Ну, то бок мне здаецца, вось гэты вось якраз ўлада адзіныя, хто былі б больш-менш зацікаўленыя, каб усе пратэсты зліліся ў одну кропку, і каб вось нарэшце там 9 жніўня з усімі разам разабрацца, на гэтым скончыць. Але мне здаецца, так не будзе. Вядома, будуць пэўна нейкія пратэсты, хай гэта іх ніхто не будзе заклікаць, але на гэтым нічога не скончыцца і кропка не будзе пастаўленая. І гэта таксама, мне здаецца, тыя урокі, якія грамадства і палітыкі мусіць вынесці з 2010 года. В прынцыпе, для ўлады таксама урок, што калі ўсё сходзіцца в одну кропку, 11 год, пэўна, ні для кога не з'яўляецца шчаслівым у беларускім грамадстве. Лепей дакладна неяк інакш. Если кто помнит, опять же я про историю, в тот день, когда снесли Чаушеску, не было никакого протеста. Это вообще был праздник. И он вышел с праздничной речью, поздравлять людей с каким-то там их местным праздником. Поздравил. То есть протест, он может вдруг откуда, непонятно откуда, как вспыхнуть. Вот и все. До речі, про нечаканыя пратэсты ўвогуле, ніхто не чакаў і ніхто не заклікаў да нейкіх пратэстаў, калі не былі зарэгістраваныя кандыдаты, там Бабарыка і Цыпкала. Зараз вось ці чакаеце вы
па абвяшчэнні вынікаў, хай это будзе не 9, а 10 жніўня, што людзі, не слухаючы, да, вот зараз ніхто не закликае. Нет, смотрите, к чему, о чем говорит Светлана. Самое главное, и это самый главный месседж, который прозвучал на БТ, это твоя личная ответственность, если нарушили твое право. То есть это не я как лидер должна тебя гнать как какую-то отару овец на какую-то площадь или куда-то. Если ты чувствуешь, что ты должен защитить свой голос, защищай его, как ты понимаешь. То есть мы переходим вообще к удивительному взрослению, когда индивидуальный член общества принимает индивидуальное решение, а не за него принимает решение какой-то лидер там или кто-то. Вот мне кажется, к 9 мы должны все понять, что это абсолютно личное персональное решение. Хочешь, выйди, постой, хочешь проедь на машине, посигналь. Хочешь, ничего не делай, сиди дома, да, смотри телевизор. Никто тебя не будет ни заставлять, ни организовывать, ни давать тебе в руки палку. Ничего этого не будет. Это твоя личная ответственность. Если ты чувствуешь солидарность со всеми, прими участие. Не хочешь, не принимай, боже. Вот і все. Ну і вось такі вось падход, які персаналізаваны, ён насамрэч моцны, бо мне здаецца, это таксама тая памылка, якую нехта яшчэ ў нас працягвае зараз цягнуць палітыку. Хаця мне здаецца, трэба зразумець, што этой памылкай трэба і адысці. Калі у нас усе хочуць звесці ўсё да адной кропкі, у нас мусіць быць, як шмат год насіліся з ідэі адзінага кандыдата. Потым зразумелі, ну ніяк не складаецца. Зараз добра, хай будзе вось адзіны штаб і ўсе вось давайте ўсе прыйдземся за штаб. Ці ўсе давайте разам выйдзем у адзін момант на плошчу. Ці ўсе давайте дзейнічаць па аднаму некаму сцэнару. А моц не ў гэтым, моц у розных дзеяннях, бо грамадства рознае, ім розныя людзі з рознымі поглядамі. Нехта хоча там прыгожы сімвал, нехта там хоча распрацаваную праграму. Нехта не ведаю, нехта можа марыць таму, як можа падабаюцца вось размовы там Цапкала пра Сінгапур, я не ведаю. Можа камусьці падабаецца. То бок людзям трэба розныя падыходы і яны гатовыя да розных дзеянняў. Яны хочуць розных дзеянняў. Гэта нармальна. І таксама вось усе, хто будуць там думаць, як ім 9 жніўня дзейнічаць, заўсёды трэба падумаць, што жыццё не скончыцца 9 жніўня, і трэба думаць, што 10, 11, 12 камусьці таксама трэба будзе дзейнічаць, працаваць, пісаць у інтэрнэце, рабіць грамадскія дзеянні, і трэба думаць, якія людзі моцаць да гэтага моманту застануцца. Бо калі усе разам без патэнцыялу бы захадзе выкарысталі, а на патрэбны момант і на пасля кульмінацыі вось на развязку не хапіла энергіі, там не ведаю сам, вось калі акторы ўсё выкладуцца на кульмінацыі, а развязкі не сыгралі. Мария Колесникова очень правильно сказала, она говорит, выражайте недовольство. Вот просто выражайте недовольство. Как умеете, просто выражайте недовольство. Дарэчы, можа быць, вот людзі і хочуць, захочуць. Я думаю, што улады гэта пралічваюць. І вось ананімны каментатар піша: з-за падрыхтоўкі да свята з 25 ліпеня па 2 жніўня чакаецца рух калон калёснай ваеннай і спецыяльнай тэхнікі па аўтамабільных дарогах грамадскага карыстання. Такім чынам, атрымліваецца, будзе цэлы тыдзень для рэпрэсіўных дзеянняў супраць апанентаў рэжыма. Калі гэта будзе, хто застанецца? Нет, смотрите, еще раз. Вот про что и Вадим говорит, и я. Вот, например, Борисов вчера. Маленький городок, на котором вышло там 5000 человек. Сколько этой техники у нас, таких городов, как Борисов, и там чуть больше, чуть меньше, их сотни, да? Там в каждом городе сотни мест. Даже в Минске, почему они не могли? Они автозак привозили в Малиновку, те стоят в Грушевке. Значит, приехали в Грушевку, те по подъездам разбежались, уже стоит Малиновка. Децентрализация этого протеста приводит к тому, что у тебя нет ресурса. Просто невозможно накрыть. Это вот колонна будет ехать в одном месте, да, люди в другом. Пока доедет до туда, они выйдут уже, где эта колонна проехала. Ты не накроешь всю страну, и тоже Мария правильно сказала, ты не можешь построить полицейское государство с теми ресурсами, которые есть у Лукашенко сейчас. И даже если ты можешь это сделать на один день, вот все 200 тысяч сотрудников выйдут и будут стоять на каждом перекрестке, они так могут стоять день или два. Потом им надо все-таки ловить преступников, что-то там оформлять, какие-то бумаги и так далее. Поэтому децентрализация – это то, что невозможно никакой колонной словить. Ну, да, это вот будет, дарэчы, адказ Ильи Акимову, які піша, што Лукашенко падніме ОМОН, спецназ, СОБР, Алмаз и армию супраць протестующих. Калі протестующие... Не, ну, если они будут в одном месте протестовать, вот, да, они могут на центральную площадь Минска вывести весь ОМОН.
Да? А в это время в Заводском районе или в, не знаю, Новой Боровой или в Малиновке будут свои очаги, куда ты, если ты перебросишь из центра людей, да, в центре появится. Это невозможно. Они не понимают, что вот то противостояние, это как были войны в 18-17 веке. Две армии собрались в поле и бьются друг с другом. Вот так вот представление. Сейчас вы знаете, что такое война, да? Это когда тебя из-за каждого угла, из каждого окна, из каждого куста может что-нибудь прилететь. А армии нет, реально. Армии нет. Вот такая же, по сути, только, да, это там конкретно аналогия про войны. У нас нет войны, но протест он такой же, он размазанный по всей стране тонким слоем. Я думаю, это нават дзень улады яны як заўсёды бывае калі там як генералы рыхтуюцца да мінулай вайны, так улады адказваюць на свае уласныя страхі, а не на рэальнасць грамадства, не на яе рэчаіснасць. Бо усе вось гэтыя там і там заклікі пра андыжан, і вось калі там будуць, калі на ім правы, то калоны вайсковай тэхнікі. Гэта запалохванне людзей, якія хацелі радыкальных дзеянняў, запалохванне, што вось не глядзіце, мы мацнейшыя, мы вас задушым. Але грамадства і не хоча гэтых радыкальных дзеянняў, грамадства і не імкнецца. А калі ты не імкнешся да гэтага, калі ты не плануеш там выходзіць на вуліцу ваяваць, а такога няма ў беларускім грамадстве, ніхто да гэта не заклікае, то гэта калоны вайсковай тэхнікі, калі яны будуць нешта вось гэта ўсе любыя такая звышпраява нейкіх актыўнасці сілавікоў, яна вядзе просто адштурховая ад гэтага, бо людзі такое ніякае грамадства не любіць, калі на вуліцах там вайскоўцы ці сілавікі ні в одной краіне спокойной мирной стране. Да, у нас мирное небо над головой. Что же это такое? Тому дороги попсуюць таму гэта не будзе не толькі запалохваць грамадства, это хутчэй будзе яго просто яшчэ больш натапырваць і рабіць незадаволеным. І таму вось пытанне да таго, што гэта грамадства будзе гатовае рабіць надалей і хто будзе гатовы з ім больш сістэмна на будучыню працаваць. Вось гэта тое, што значна большы выклік для беларускіх палітыкаў, чым должны быть организации, должны быть партии, которые абсорбируют не только как бы себя самих, но и всю эту массу. Вот этого пока нет. Это грустно. Да, шмат гаворым про тое, што вот мы павінны ўсе быць гатовыя. У той же час вось з'явілася інфармацыя, што, да прыкладу, Валерый Цэпкала разам з дзецьмі ўжо выехаў з Беларусі. Так што вот как-то вот Бог няроўна дзеліць, але пра іншае. Задаюць пытанне, вось Андрэй Демчук, да прыкладу, пытаецца, навошта Ермошына выдала пасведчанне кандыдата Ціхановскай. Але я крыху па-іншаму, можа быць, задам пытанне. Уявім сабе, што 8 жніўня Ціхановская здымаецца. Вот прымае сваё такое рашэнне. Ці, да прыклад, Сергея вызваляюць. Вполне возможно. Но почему выдала? Потому что на тот момент у Светланы Тихановской рейтинг был 0. Просто 0. Потому что Светлана Тихановская это был 0 в политике, и человек, биографию которого, видимо, Ермошина глянула и поняла, что кто она такая против, так сказать, Александра Григорьевича. Поэтому и дала. Теперь, наверное, жалеет. Что-то мне подсказывает, что может и жалеет. Я думаю, тут нават, конечно, такі рэч, што не Ермошина вырашае, і той момант, калі мне здаецца, самы галоўны аргумент не такі не глыбока аналітычны, калі мне б здавалася там глыбокі аналіз, а мне здаецца, тут той момант, калі супраць улады грае яе махровы сексізм. Мы чулі, як Александр Лукашенко казаў, што жанчына не здольная быць прэзідэнтам, нават Качанова, пры тым, што Качанова пэўны чалавек, які ён больш за ўсё зараз давярае, акрамя сваёй сям'і. І улада не ўспрымае жанчыну як пагрозу. І мы зараз добра пабачылі, як улада са сваім сексізмам моцна памылілася і праграла. А гэта вось гэта грамадская актывізацыя, як у нас на экспертных клубах казаў прафесор Вардамацкі, яна як магніт, яна прыстыковваецца да розных, яна да кагосьці дакладна прыстыкавалася. Она зараз прыстыкавалася да Светланы Тихановской. То есть, как и с Пиночетом, это чисто протестное голосование. Это не важно, кто, выставите кого угодно. Але просто трэба разумець таксама, каб не быць расчараванымі, што ўсе тыя, хто вось зараз лёгка прасуваюць да Тихановскай, мы ўжо зараз, я бачу, калі ідзе, напрыклад, тое, што было, бачу учора на інформнай палме прекрасны тэкст з такімі доказамі з сацыяльных сетак про тое, як, здаецца, у 17-м годзе Сергей Тихановскі ездзіў у акупаваны Крым, рабіў нейкія рускамірскія пасты, і калі такія рэчы просто будуць з часам больш раскручвацца, то можа быць і расчараванне ў Светлане Тихановскай, але расчараванне там у адным палітыку ачаруецца іншым. Гэта працоўныя моманты, гэта не адмяняе той хвалі грамадскай вось гэтае незадаволенне, якая ў любым выпадку ёсць. І тое, што яна вось не сканцэнтраваная
на адным палітыку, то бок зараз, ну, мы ж разумеем, з улікам там словаў, там дзеянняў, там праграмы ці адсутнасці, дакладней праграмы Светланы Ціхановскай, яе падтрымка гэта ўсё ж таки падтрымка не яе як чалавека, якого хочуць бачыць прэзідэнтам. Гэта падтрымка самого факту того, што патрэбныя перамены, патрэбныя вольныя выбары. А на тых выбарах ужо будзем глядзець. На заканчэнне пытанне да вас, Андрей, а не вот да гэтага даверанай асобы Чэрашня. Вы самі сказалі, што магчыма, вось 8 жніўня Ціхановская можа зняцца з-за нейкіх сваіх прычынаў. Што тады рабіць? Вяртаемся да пачатку нашай размовы. Ісці галасаваць? Приходим 9-го, голосуем против всех. Против всех, потому что это есть там такой кандидат против всех. Он точно не ездил в Крым, он точно не делал ошибок в своей жизни, у него прекрасная, замечательная декларация и все остальное. Идеальный кандидат против всех. Задача очень простая. Значит, в любом случае, если мы против Лукашенко, прийти и проголосовать против Лукашенко. Дякую вялікі. Вадим Мажейка, Андрей Курэйчык, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і яе прамовы. Парада ад экспертаў прыходзіць галасаваць. Ну, а я параю бы вырашайце ўсё ж такі самі.